Дхаммапада, раздел 16. Прывязанасць. Той, хто чыніць непатрэбствы, а патрэбнага не робіць, прагне, пра развой не дбае, чыстым мысляю зайздросціць. Не прывязвайся да любых, і з нялюбымі не знайся, бо пасля без любых гора, а з нялюбымі няшчасце. Не звыкайся быць між любых, бо адсутнасць закатуе. Без ярма адзіна тыя, хто ні любіць, ні не любіць. З пачуцця паходзіць гора, з пачуцця паходзіць боязь. Як свабодны ад пачуццяў, гору з боязю дзе ўзяцца? З любасці паходзіць гора, з любасці паходзіць боязь. Як ад любасці свабодны, гору з боязю дзе ўзяцца? Ад прывязанасці гора, ад прывязанасці боязь. Як не звязвае нічога, гору з боязю дзе ўзяцца? З асалод паходзіць гора, з асалод паходзіць боязь. Як ад асалод свабодны, гору з боязю дзе ўзяцца? З прагнасці паходзіць гора, з прагнасці паходзіць боязь. Як ад прагнасці свабодны, гору з боязю дзе ўзяцца? Той, хто праведны, ведушчы, поўны ведання і дхаммы, робіць, што яму належыць, людзі гэткага шануюць. Хто імкнецца ў невыказнасць, у каго адкрыты розум, не зняволены пажадай, той ідзе супроць цячэння. Хто вяртаецца здаровы з доўгай, дальняе вандроўкі, то сябры таго і сямейства не нацешацца з вяртання. Гэтак жа і дабрадзейных, калі свет яны пакінуць, дзеі іхныя абдымуць, як вяртанніка сямейства. Гнеў адкінь і забудзь фанабэрыю, перарві ўсе свае путы і повязі. Да імя формы ты не прывязвайся, кінь усё, і пакута адчэпіцца.